У інтэрнэце ёсць сайт, на якім размешчана фота з вашага пахавання. Таксама на ім размешчана фота дня, калі вы нарадзіліся. На ім ёсць выява кожнага існага твора мастацтва, усіх твораў мастацтва, якія былі намі страчаны, і ўсіх твораў мастацтва, якія могуць быць створаны. На ім размешчаны ўсе кадры тэарэтычнага нізкаякаснага фільма з усяго, што адбывалася ў сусвеце ад яго пачатку і да канца з усіх магчымых кутоў. А яшчэ там ёсць такі самы фільм пра сусвет, у якім у куце экрана ўвесь час вісіць сіні піксель. Наогул, на ім размешчаны ўсе выявы, якія толькі могуць існаваць. Ён называецца «Вавілонскі архіў выяў». Гэты сайт мае алгарытм, які стварае выявы з выпадкова размешчаных пікселяў на халстах памерам 640 на 416, выкарыстоўваючы 4096 розных колераў. Архіў змяшчае 4096 у 266 240 ступені унікальных выяў. Вы можете запампаваць туды любую выяву з камп'ютара і атрымаць такую самую з крыху меншай колькасцю колераў, а таксама лічбу, якая азначае месцазнаходжанне гэтай выявы ў архіве. Або, калі у вас ёсць 10 у 961 748 ступені гадоў, вы можете націснуць на універсальнае слайд-шоу і проста дачакацца, пакуль з'явіцца ваша выява. Наогул, гэтая старонка адзін з раздзелаў больш вядомага сайта, які называецца «Вавілонская бібліятэка». Ён заснаваны на апавяданні Хорхе Луіса Борхеса, аргенцінскага пісьменніка, якога заўжды цікавіла ідэя бясконцасці. У апавяданні «Вавілонская бібліятэка» паказваецца як амаль бясконцая канструкцыя, уздоўж гексаганальных сценаў якой стаяць паліцы з кнігамі, у якіх размешчаны ўсе магчымыя камбінацыі сімвалаў, здольныя змясціцца на 410 старонках. Яны змяшчаюць усё, што толькі можа быць напісана: працы Шекспіра, поўная гісторыя свету, апісанне таго, як лячыць хваробы, пра існаванне якіх мы пакуль нават не ведаем, апісанне вашай смерці, якое дакладна адпавядае рэальнасці, а таксама безліч непраўдзівых апісанняў. Аднак ніякіх фільтраў няма, таму, як вы можете зразумець, бібліятэка амаль цалкам запоўнена поўнай лухтой. Існуе іншая, менш містычная версія гэтай канцэпцыі, пра якую вы хутчэй за ўсё ўжо калісьці чулі – тэарэма аб бясконцых малпах. Калі не чулі, паводле яе, калі ў вас ёсць пэўная колькасць малп ці нават адна малпа, якая выпадковым чынам б'е па клавішах друкаркі бясконцую колькасць часу, яна амаль дакладна напіша любы патрэбны тэкст. Напрыклад, поўны збор твораў Шекспіра. Хутчэй за ўсё, малпа надрукуе ўсе тэксты, якія толькі могуць існаваць. Праблема ў тым, што нават калі ўзяць столькі малпаў, колькі можа змясціць вядомы нам сусвет і змусіць іх друкаваць у сотні тысяч разоў болей часу, чым гадоў нашаму сусвету, верагоднасць атрымаць збор твору Шекспіра настолькі малая, што можа быць нулявой. Хаця тэхнічна гэта не так. Нягледзячы на гэта, ёсць людзі, якія спрабавалі здзейсніць гэты эксперымент, хай з вялікай колькасцю фундаментальных абмежаванняў. Нехта на імя Джесі Андерсон узяў кучу віртуальных малпаў, ці, як мы часцей іх называем, камп'ютарных праграм, і змусіў іх выдаваць паслядоўнасці тэксту даўжынёй на 9 сімвалаў і параўноўваў іх з усімі працамі Шекспіра. Гэта ў іх атрымалася, але сапраўдныя малпы ствараюць іншую праблему, бо праз форму клавіатуры размеркаванне сімвалаў будзе не настолькі выпадковым, як у праграм. Да таго ж, хутчэй за ўсё малпы пачнуць націскаць адны і тыя ж клавішы пашмат разоў, знудзяцца і пачнуць мачыцца на прыладу. Як гэта здарылася, калі даследчыкі з Плімутскага універсітэта далі камп'ютары малпам у заапарку. Вавілонскі архіў выяў – гэта толькі результат рандамізацыі з дастатковай колькасцю элементаў. Хоць ён выглядае не так прыгожа, як бібліятэка, апісаная Борхесам, ці сайт Вавілонскай бібліятэкі, мне здаецца, для лічбавага стагоддзя ён пасуе нават лепш. Яго можна было б ператварыць у Вавілонскі музей з безліччу пакояў, напоўненых карцінамі аднаго памеру, але мне больш падабаецца адзіны холст, які бясконца змяняецца. Вавілонскі холст, які пры вялікай удачы можа раскрыць вам самыя важныя моманты вашага жыцця. Ён можа паказаць вам самы моцны твор мастацтва з усіх, што вы бачылі, ці чарцяжы касмічнага карабля, здольнага рухацца хутчэй за хуткасць святла. Вы можете знайсці выявы таго, як вы глядзіце на выяву сябе, які глядзіць на любую з выяў у архіве, але нічога з гэтага вы не знойдзеце, толькі бясконцыя карцінкі з шумам. У параўнанні з вавілонскім архівам выяў, вавілонская бібліятэка пачынае выглядаць маленькай. Вавілонская бібліятэка змяшчае 10 у 4677 ступені кніг. У нашым сусвеце каля 10 у 80 ступені атамаў. То бок унутры вавілонскай бібліятэкі можна некалькі разоў змясціць наш сусвет. І калі я кажу некалькі, я маю на ўвазе астранамічна вялікую колькасць разоў. Вавілонская
Вавилонскі архіў змяшчае 10 у 961 755 ступені выяў. Вавилонскую бібліятэку ў Вавилонскі архіў выяў можна змясціць некалькі разоў. Нехта стварыў нешта настолькі па-за межамі нашага ўяўлення пра велічыню, што калі гэтыя бібліятэкі нейкім чынам распакаваць, яны хутчэй за ўсё проста спыняць наш сусвет. У выніку ён увесь сыдзецца ў адным пункце і цалкам знішчыцца. І ўсё гэта знаходзіцца ў алгарытме, доступ да якога можна атрымаць праз інтэрнэт-сайт, створаны адным Джонатанам Базайлам. Ні вавилонскі холст, ні вавилонская бібліятэка не памесцяцца ў нашым сусвеце. Аднойчы я ўбачыў пост, у якім нехта пісаў нешта ў духу: «Нам варта пачаць шукаць там сакрэт несмяротнасці. Ведаю, што шансаў мала, але яно таго варта». І мне захацелася схапіць яго праз экран і сказаць яму: «Ідыёт! Твая дзёрзкасць стане тваім крахам! Ты не можаш нават уявіць лічбу, пра якую кажаш. Прабач за грубыя словы, мужик, давай я цябе адпушчу». Але гэта праўда, ты не знойдзеш сакрэт несмяротнасці на гэтым сайце, нават калі змарнуеш на гэта ўсё жыццё. Табе надзвычай пашанцуе, нават калі ты знойдзеш усяго адзін асэнсаваны сказ, або выяву, пікселі на якой хаця б падобнае на нешта асэнсаванае. Але пры гэтым я раздзяляю гэтую празмерную самаўпэўненасць. Часам да мяне прыходзіць думка, што варта сабраць 1 000 000 чалавек, якія б глядзелі слайд-шоу у пошуках хоць чагосьці цікавага, хаця б невялікай групы пікселяў аднаго колеру, хоць чагосьці, акрамя шуму. Нягледзячы на бясплоднасць усіх пошукаў, з гэтымі сайтамі цікава пагуляцца. Так, з дапамогай вавилонскай бібліятэкі магчыма ствараць выявы, напрыклад, усе чорна-белыя кадры з кліпа Bad Apple. Або вы можете загружаць старонкі з вавилонскай бібліятэкі на вавилонскі архіў выяў, дэманструючы, што бібліятэка сапраўды змяшчаецца ў архіве. Цікава, ці можа быць створана вавилонская аўдыабібліятэка, запоўненая ўсімі магчымымі гукамі, з дапамогай якіх можна было б стварыць усе магчымыя аўдыятрэкі. Ці, калі лягчэй, ці можа такая бібліятэка з усіх магчымых нот стварыць усе магчымыя песні, усе мелодыі. Што ж, менавіта гэта зрабілі Дэміан Рэйл і Ной Рубін. Створаная імі праграма генеруе ўсе магчымыя мелодыі з 8 нот у гаме до. У ёй створана бальшыня сучаснай папулярнай музыкі. Усе мелодыі, якія былі і будуць створаны. Іх агульны лік усяго 68 мільярдаў. Гэты праект з'явіўся ў результаце спробы стварыць контраргумент на серыю ідыёцкіх судовых пазоваў праз магчымае парушэнне аўтарскіх правоў датычна мелодыі, якія адзін музыка сплагіяціў у іншага. У выпадку з Джорджам Харрысонам сцвярджалася, што адзін музыка можа падсвядома сплагіяціць мелодыю іншага, больш старога музыкі, свядома не памятаючы, што ён скраў гэтую працу. Любы, хто хоць нешта ведае пра музыку, разумее, што гэта вельмі небяспечны прэцэдэнт, бо колькасць усіх магчымых мелодый з 8 нот не бясконцая. Яна нашмат меншая за таксама не бясконцую, але ўсё роўна нашмат большую вавилонскую бібліятэку. Усе 3 бібліятэкі змяшчаюць усе творы крэатыўнай працы, якія могуць стварыць людзі. І, натуральна, гэта ставіць пад пытанне саму прыроду арыгінальнасці. Калі вы хоць раз хваляваліся, што апавяданне ці фільм, якія вы прадумваеце, недастаткова арыгінальнае, вы мелі рацыю, усё гэта ўжо існуе, дзесьці. Глыбока ўнутры мне хацелася б, каб нехта стварыў алгарытм, які б шукаў усё асэнсаванае і выкідаў усю бессэнсоўную лухту. Прама як у апавяданні Борхеса, дзе група ачышчальнікаў хадзела па бібліятэцы і знішчала цэлыя шафы кніг, скідаючы іх у бясконцасць і пазбаўляючыся такім чынам ад усяго, што яны палічаць бескарысным. Але як можна стварыць машыну, здольную шукаць сэнс? Што калі існуе тэкст, які амаль не выкарыстоўвае сапраўдных слоў, але ўсё адно па нейкай прычыне кранае чытачоў? Ці што наконт слоў, якія пакуль не былі вынайдзены? Што наконт абстрактных карцін? Што наконт прац у духу Марка Ротка, якія, як сцвярджаюць многія, немагчыма цалкам ацаніць у выглядзе выявы? Да таго ж, у гэтым машынна адсартаваным балоце сэнсу, як нам знайсці праўду ў мору хлусні? Зараз у інтэрнэце дастаткова трэндавай тэмай сталі сартавальныя алгарытмы. Магчыма, вы бачылі некалькі з гэтых надзіва захапляльных поўных піску відэа з візуалізацыямі розных спосабаў таго, як камп'ютары сартуюць розныя элементы ў арганізаваны спіс. Існуе кучнае сартаванне хуткае, пузырчатае, усе яны служаць адной мэце – узяць купу выпадковых элементаў і прывесці да парадку. А таксама ёсць бога-сартаванне, без сумневаў самы папулярны сартавальны алгарытм сярод спажыўцоў гэтых відэа. Не таму, што ён добры, наадварот, праз тое, што гэта найгоршы і самы бескарысны сартавальны алгарытм. Гэта нешта накшталт жарту, калі пузырчатае сартаванне лічыцца проста дрэнным алгарытмам праз неэфектыўнасць, бога-сартаванне настолькі неэфектыўнае, наколькі гэта магчыма.
Богасартаванне бярэ ўсё, што вы яму даеце, перамешвае выпадковым чынам, правярае, ці прыведзенае яно да парадку, і калі гэта не так, перамешвае зноў, пакуль не давядзе да ладу. Прыкладна як нехта, хто па вавілонскай бібліятэцы падышоў да выпадковай паліцы, узяў кнігу і чакаў бы знайсці ў ёй Гамлета. Што цікава, і многія ўжо звярталі на гэту ўвагу, богасартаванне – самы хуткі алгарытм з усіх, калі вам вельмі пашанцуе. Ён можа адсартаваць усё ідэальна з першай жа спробы. Па сутнасці час, патрэбны яму для сартавання, вар'іруецца паміж нулём і бясконцасцю. Квантавае богасартаванне нават больш надзейнае. Яно генеруе ўсе магчымыя вынікі ва ўсіх магчымых сусветах і проста знішчае ўсе сусветы, акрамя таго, дзе ён адсартаваны. Богасартаванне мае пэўную прывабнасць, людзі ставяцца да яго амаль як да чалавека. Ёсць людзі, якія запампоўваюць абсурдна даўгія відэа, у каментарыях пад якімі людзі ўказваюць час, дзе Бога амаль спраўляецца з задачай, але дапускае адну ці дзве памылкі. Справа ў псіхалагічным зудзе, які з'яўляецца пры гэтых немагчымых імавернасцях. Магчыма, богасартаванне ідэальна спрацуе з першай спробы, і бібліятэка раскрые мне нешта, бо я нейкі асаблівы. Да таго ж, тэхнічна верагоднасць гэтага не нулявая, праз такі самы менталітэт працуюць латарэі. Выдатная асаблівасць мастацтва ў тым, што я амаль ніколі не адчуваю, быццам нехта проста запаўняе слот у нейкім сусветным спісе, быццам мы проста жывёлы, здольныя хіба мяняць месцамі розныя элементы ўсіх магчымых твораў мастацтва, пакуль не натыкнёмся на найлепшае. Толькі ў цалкам бяздушным мастацтве накшталт NFT калекцыі ўсё сапраўды выглядае так, нібы хтосьці проста шукае жывёл, якія яшчэ не былі злучаны з нейкай асаблівасцю, а потым робіць з гэтага калекцыю, проста каб зрабіць, каб запоўніць слот і атрымаць грошы. Толькі тады я адчуваю гэты машынны скептыцызм. Нават сапраўды дрэнныя творы мастацтва, тыя, дзе мастацкага бачання ўсяго кропелька вымушаны прыкладаць да сябе хоць нейкае значэнне. Значэнне стварае мастацтва. Рэальнасць у тым, што так, вавілонскі холст, вавілонская бібліятэка і вавілонская аўдыёбібліятэка змяшчаюць усё, што можа быць напісана, уяўлена і пачута. Але вы ніколі не знойдзеце там нічога прыдатнага да карыстання. Гэта немагчыма. Шукаць штосьці асэнсаванае ў іх усё роўна, што шукаць сэнс жыцця ў фразе «нейкі сэнс жыцця існуе». Адзіны спосаб знайсці асэнсаваныя творы мастацтва ў гэтых бібліятэках – гэта стварыць іх самому. Дзякуй за падтрымку тэлеграм-каналу «Выявы пустэчы» Дмітрыю Ляўковічу і Івану Бахціну.